а чаму не варта прызнаваць эту легітымнасць ніякай цаной? Ну, ведаеце, тут пытанне нават не ў гэтым. Пытанне у тым, што па сутнасці да выбараў 2025 года не будзе Еўрапейскі Саюз дасылаць паслоў. Гэта па-першае. То бок трэба зразумець, што такая прапанова, якая прагучала на палітычным узроўні на канферэнцыі ад экс-спікера каардынацыйнай рады, яна можа дзесьці і гучыць даволі добра, она не тое каб зусім рэалістычная, але яна добра можа яе выкарыстаць для крытыкі той палітыкі, якую зараз праводзіць, умоўна кажучы, аб'яднаны пераходны кабінет Светлана Ціхановская. Вось, гэта па-першае. Што тычыцца другога, мне таксама пытанне, чаму тады гэтая прапанова не гучала ад дзеючага спікера каардынацыйнай рады, калі Андрэй меў такі адпаведны статус, і ён мог на палітычным даволі высокім узроўні, на міжнародным узроўні таксама прапаноўваць такую ідэю. Але гэтая прапанова зараз гучала менавіта тады, калі былі прыняты даволі такія жорсткія санкцыі ў дачыненні да рэжыму Лукашэнкі, і калі ён, я не хачу спекуляваць, але факт ёсць факт, ён вызваліў 18 чалавек. Ён вызваліў 18 чалавек, яны выйшлі на волю, дасылае адпаведныя меседжы. І гэта кажа пра тое, што калі кажа, што стратэгія зусім не працуе, гэта трохі такое перабольшанне. Магчыма, яна зараз нават і пачала працаваць, як павінна была працаваць раней. Вялікі абмен. Грандыёзны абмен 10 на 16. Выйшлі на волю амерыканскія грамадзяне, расійскія шпіёны, расійскі кілер, немец з беларускай турмы. І вот цікава, што ад Пуціна ж ніхто не патрабаваў, каб ён спыніў вайну дзеля гэтага абмену. І ўвогуле, як бы размаўлялі фактычна Белы дом з Кремлем. Вот ці не можа атрымацца так, дарэчы, Андрей, здаецца, у адным са сваіх інтэрв'ю і казаў, амбасадары-то прыедуць, таму што Захад так вырашыць, а палітвязні не выйдуць. А вас не спытаюць. Я думаю, пытанне вось у чым. Як я ўжо і казаў, прагноз таго, што амбасадары прыедуць до 25 года, хутчэй за ўсё гэтага не адбудзецца. Вось Венгрыя толькі там можа даслаць, але там будзе крытыкі падвергнута. Што тычыцца пасля 25 года, гэта ўжо будуць праводзіцца ацэнкі сітуацыі, я думаю, з заходнімі краінамі. І тады будзем пра гэта размаўляць. То бок, размова пра тое, што вось зараз там хтосьці кагосьці плануе даслаць, і таму нам трэба ў гэта ўбудавацца, зараз гэта нерэлевантная размова, таму што такой інфармацыі няма. Так ці інакш, камунікацыя з краінамі ЕС ёсць, з заходнімі палітыкамі ёсць, і пакуль размовы пра тое, што менавіта будуць дасылацца амбасадары, будзе нейкае прызнанне, нават у дыпламатычным сэнсе, яго няма. То бок ёсць агульнае рашэнне Еўрапейскага Саюза, і тая краіна, якая будзе яго парушаць, хутчэй за ўсё будзе вялікай крытыкі падвергнута, таму ніхто на гэтыя рызыкі без выбараў 25 года не пойдзе. Таму мы зараз будзем абмяркоўваць тое, што вельмі так дзесьці вітае далёка, і проста спекуляваць будзем. Давайте так. Што тычыцца абмену ЗША з Расіі, так вось, па-першае, мы ж разумеем, што гэта быў сапраўды абмен ЗША з Расіі, і Беларусь там ніякім бокам не была. І чаму ЗША павінны былі камунікаваць там з дэмакратычнымі сіламі. Так больш мы ведаем, што і Польша, і Славенія, яны таксама проста такую падобную ролю выконвалі, як і Беларусь. Проста на іх тэрыторыі знаходзіліся нейкія людзі, пра якія ішлі размовы. Таму тут, канешне, можна казаць пра тое, што чаму нас сапраўды не паслухалі, але таму што і не было нават размовы пра Беларусь. Гэта зусім іншы кейс, дзе ЗША і Расія вырашалі свае пытанні, і ні ў аднаго, ні ў іншага боку не было зацікаўленасці ўключаць у гэты працэс з боку Пуціна Лукашэнку,
менавіта працэс перамоваў, дамоўленасцяў па нейкім людзям, да, ці патрабаванням, якія тычацца Беларусі. З боку ЗША таксама не было гэтай зацікаўленасці. Яны вырашалі свае вузкія праблемы, і таму наракаць на тое, што дэмакратычныя сілы не паслухалі. Дарэчы, Польша, краіна вялікая, з бюджэтам, са спецслужбамі, з уплывам у Еўропе, з голасам у Еўрапейскім Саюзе, таксама аддала чалавека, які утрымліваўся ў польскай турме, шпіёна расійскага, але не атрымала ўзамен Анджэя Пачобута. Можна наракаць, што мы не такія моцныя, як Польша таксама, але ж вось пра тое, што кажа Андрэй, давайте глядзець на рэчаіснасць, як яна ёсць. Андрей констатовал в этой заяве, значит, что шерах подходов 2020-2021 года привели в тупик. Вы лічыце, что это не тупик, это столбовая дорога, так бы мовить. Вот яшчэ санкции ведут, яшчэ, и все, конец режиму. Не, я не казаў пра тое, што гэта столбовая дорога, я казаў пра тое, што рэжым пачаў вызваляць палітвязняў таксама, таму што стратэгія пачала працаваць. Таму што мы заўсёды заклікалі да больш моцнага ціску. І вось гэты ціск, зараз мы прыйшлі ў гэтую кропку, калі першыя крокі з боку рэжыма адбыліся. Вось пра што я кажу. Артём, я вас перапыню. Это, дарэчы, не першае такое масавае вызваленне. Першае было ў верасні 2021 года. Тады вызвалілі 13 чалавек. Это сувымерна. То вызваленне мела какие-то наступствы? То не, але давайте паглядзім, што будзе далей. Усё ж такі так ці інакш мы бачым, што тое, што Рыжынкоў сказаў пра давайте 35 краін Еўрапейскага Саюза без віз уведзем. То бок нейкія дзеянні рэжыму адбываецца. І гэта менавіта пасля таго, што мы зрабілі. То бок дзякуючы нашай суб'ектнасці, а не тое, што Андрэй спрабуе казаць, што мы ні на што не ўплываем і нас фактычна не існуе. Не, існуем, і нават рэжым на гэта рэагуе. Вось у чым сэнс. На што рэжым рэагуе? Я не перабіваў вас, Андрэй. Одну секунду, да, Андрэй. Вось. Так, і ў гэтым сэнс, што мы ўплываем на сітуацыю. І нават больш, чым камусьці падаецца тым, хто кажа, што мы ў вялікім тупіке. Не ў тупіке, і гэтыя магчымасці яшчэ ёсць. Вось я пра што кажу. Таму я думаю, што проста трэба зараз, не тое, каб больш сціснуць і рэжым падзе, але мы зможам дасягнуць нашых мэтаў, і нават рэжым першы пойдзе на гэтыя саступкі і пачне рабіць пра тое, што кажа Андрэй, вызваляюць палізняволеных.